Кажуць, што Расія можа, няхай са скрыпам, але адмовіцца ўрэшце рэшт ад акупаванай Данеччыны і Луганшчыны. А вось ад Крыма ніколі. Бо Крым гэта пярліна ў кароне расійскай імперыі. Але якое права расіяне маюць на Крым? Патлумачыў. Такое ж самае, як, напрыклад, на Кіеў, Варшаву, Мінск, Вільню, Хельсінкі. То бок ніякага. Бо ўсе пералічаныя гарады, зараз сталіцы незалежных дзяржаваў, былі ў свой час акупаваныя Расіяй. Дакладна гэтаксама, як і Крымская паўвыспа. З вами Кацярына Ваданосава, і мы гаворым пра гісторыю ўсяго нашага рэгіёну паміж Балтыкай і Чорным морам у серыі перадач «Трызуб і пагоня». А сёння мы адкажам на сакраментальнае пытанне. Чый Крым? Не было яшчэ ніякай Масквы і тым больш рускага свету, а крымскі свет ужо быў. Багаты, непадобны ні на што. Прасцей пералічыць, каго тут не было, чым усіх насельнікаў паўвыспы за апошнія 3000 гадоў. Тут былі кемерыйцы, скіфы, таўры, ад іх, уласна, і назвы Таўрыя, Таўрыда, грэкі, якія збудавалі тут свае калоніі. Так паўстала Баспорскае царства з цэнтрам у Пантикапеі, са сваім флотам, амфітэатрамі, дзе чыталі, напэўна, Іліяду, Адысею. Дарэчы, манеты Пантикапеі знаходзяць і ў Беларусі, на Полычыне. То бок гандлёвыя сувязі ў нас былі яшчэ да нараджэння Хрыста. Пасля былі готы. І гэта асобная песня. Пра готаў, дарэчы, у нас быў выпуск. Зірніце, калі не глядзелі, я готаў вельмі люблю. Гоцкі Крым — гэта не толькі 3-4 стагоддзя нашай эры, калі рабіліся вось такія прыгожыя фібулы, якія зараз захоўваюцца ў Кіеўскім археалагічным музеі. Анклавы готаў у горнай частцы Крыма зберагаліся вельмі доўга. Скажам, генуэзцы ў 13-14 стагоддзях называлі свае ўладанні ў Крыме прыморскай Гоціяй. Гоцкая епархія праіснавала ажно да 1798 года, а еўрапейскія падарожнікі пісалі пра атрад пяхоты з 800 чалавек з нашчадкаў готаў, якіх крымскі хан набіраў сабе ў войска. Йотунланд – іншая назва гоцкага Крыму. У Крыме былі і візантыйцы, генуэзцы, якія займаліся гандлем, збудавалі фантастычныя фартэцы ў Феадосіі, ў Судаку. Тут жылі армяне, грэкі, персы і, ўрэшце, крымскія татары. Лічыцца, што гэта нашчадкі полаўцаў, але, хутчэй за ўсё, гэта, відаць, спрашчэнне, бо татары акумулявалі розныя этнасы, якія ўрэшце загаварылі на крымска-татарскай мове і прынялі іслам. І гэта было ўжо чарговае аблічча Крыма, больш знаёмае нам з вамі — татарскі Крым. Крымскае ханства было васалам Асманскай імперыі, хаця ханы рэгулярна мелі планы на выхад з гэтай залежнасці. Палітычнае крэда найчасцей гучала так: сябар падзішаха, сябар хана, вораг падзішаха, вораг хана. А ханы былі з роду гірэяў, нашчадкаў Чынгіз-хана. Далей, пасля хана, які быў на вяршыні, ішлі беі, гэта былі такія магнацкія роды, потым мурзы, па-нашаму, як шляхта, напэўна. У ханскім Крыме займаліся ўсім патроху. Галоўным чынам, канешне, гандлявалі. Мёдам, з крымскага мёду рабіліся знакамітыя ўсходнія слодычы, соллю. Крымская соль ішла і ў Рэч Паспалітую, і на старыя землі Русі, і ў Асманскую імперыю. Таксама гандлявалі зброяй, кінжаламі, вогнепальнымі карабінамі і, канешне ж, рабамі. Рабоў бралі ў палон на памежных тэрыторыях і прадавалі на вядомых кірмашах, рынках, напрыклад, у Кафе. Гандаль жывым таварам быў важным артыкулам бюджэту дзяржавы.
А што да знешняй палітыкі, то ханы ўвесь час спрабавалі лавіраваць, каб ніводная сіла ў рэгіёне не ўзмацнілася аж занадта і не стала лідарам. І адсюль все гэтыя хітрыкі і часовыя саюзы то з Хмельніцкім, то з каралямі Рэчы Паспалітай, то з Масковіяй. Цікава, што ханы мелі планы ўзяць пад кантроль старыя татарскія цэнтры Казань і Астрахань, аскепкі Залатой Арды. Але агулам небяспеку з боку Масквы ў Бахчысараі, ханскай сталіцы, канешне, недаацанілі. Ні казакі, палякі, ні шведы знішчылі крымскі свет. Яго знішчыла Масква. У весну 1783 года Кацярына II выдае маніфест пра прыняцце паўвыспы Крым, Тамані і Кубані ў расійскую дзяржаву. Крым бралі, канешне, жорстка, ужо тады заліўшы мячэты, сады, мізары крывёю. Далей была палітыка павольнага этнацыду, вызвалення Крыма ад крымчакоў. Мусульманскія джамааты пазбавілі права на валоданне галоўным, бадай што, зямлёй і вадой. З уласнікаў яны сталі арандатарамі, а кіравалі, рулілі працэсамі ўжо расійскія дваране ды чыноўнікі. За часы расійскага панавання ад Кацярыны II да Аляксандра II за 100 гадоў з Крыма выехала каля 900 тысяч мусульман. На іх месца імперыя засяляла не толькі расійцаў, але і праваслаўных грэкаў, армян з Асманскай імперыі, нямецкіх каланістаў, украінскіх сялянаў, на той момант прыгонных рабоў расійскіх памешчыкаў. У 1795 годзе татары складалі тут 87,6% насельніцтва, а праз 100 гадоў толькі 35,6%. А ў 1939 годзе, яшчэ да дэпартацыі, 19,4%. У лістападзе 1920 года бальшавікі толькі занялі Крым. І першае, што яны зрабілі, зладзілі разню для тых, хто не паспеў з'ехаць разам з генералам Врангелем. Гэта і расійскія афіцэры, і цывільныя. Забітых агулам было 60 тысяч чалавек. Так пазбавіліся канкурэнтаў. Далей, у 21-22 годах быў штучны голад, мінус яшчэ 80 тысяч чалавек, найперш, канешне, крымскіх татараў. Далей калектывізацыя, чысткі без разбору нацыянальнасцяў. У жніўні 41-го высяляюць 61 тысячу немцаў, бо гэта ўжо былі ворагі, а пазней італьянцаў, нашчадкаў тых самых купцоў-генуэзцаў, якія тут будавалі крэпасці. І ўрэшце рэшт, у траўні 44 года все лица татарской нацыянальнасці аб'яўляюцца изменниками родины. Паглядзіце пры нагодзе фільм «Хайтарма». Гэта адзіны крымска-татарскі фільм, зняты на аснове рэальнай гісторыі пра тыя падзеі. А я дам статыстыку. Дэпартаваныя крымскія татары 195 тысяч. Греки 14 300, болгары 12 100, армяне 10 тысяч человек, турки и персы 3,5 тысячи. От 10 до 30% сосланых загинули по дорозе у вагонах для быдла, бо там разом ехали хворые, здоровые, старые, малые, жанчыны, дети. Яшчэ частка загінула на месцы, на заледзянелай Калыме ці на Таймыр. І Крым тады абязлюдніў, яго насельніцтва скарацілася ў 3 разы, толькі ўдумайцеся. І каго ж пачалі засяляць на апусцелыя падворкі, ў дамы і кватэры? Бінго! Ветэранаў вайны, афіцэраў арміі, МГБ, палітработнікаў і далей па спісе, як у тым меме. Как хорошо, что хозяев расстреляли. Зрабіўшы з Крыма вайсковую базу напапалам з курортам для 100% рускіх людзей, Сталін урэшце здох. Пасля яго быў Хрушчоў, які ў 54 годзе на 300-годзе Пераяслаўскай рады перадаў Крым пад юрысдыкцыю УССР. На той момант большасць насельнікаў ужо была расіянамі.
Толькі пасля 91-го года ў Крым ужо украінскі пачалі вяртацца татары, будуючы сваё жыццё з нуля. У той час, як у Ялце і Севастополі яшчэ дажывалі свой век сівагаловыя ветэраны, якія самі высялялі гэтых татараў ці іхных бацькоў. Калі сёння хтосьці кажа пра тое, што гістарычна Крым расійскі, чамусьці заўжды забываюць дадаць, што расійскі Крым гэта заўжды пра кроў, рабаўніцтва і генацыд. Гістарычна Крым такі ж расійскі, як Калінінградская вобласць, напрыклад, колішняя ўсходняя Прусія, з якой расіяне выселілі карэннае насельніцтва, засялілі сваіх і зрабілі сметнік і руіну, бо па-іншаму яны проста не ўмеюць, напэўна. А на сёння я бы хацела з вамі развітацца. Дарэчы, калі вы хочаце асобны відос пра ўсходнюю Прусію і яе гісторыю, напішыце, калі ласка, ў каментарах. І, як заўсёды, я вельмі удзячная за вашыя данаты, падабайкі, каментары. Калі раптам вы яшчэ не падпісаліся на наш канал, самы час гэта зрабіць. Даўно пара. А Крым – це Україна. Крым був Україна.